зовут Бондарева Мария Валерьевна. Я навучэнка установы адукацыі Гомельскі дзяржаўны педагагічны каледж імя Льва Семеновича Выводского. Я расскажу вам казку Владимира Дубовки «Сребряный звоночек». Ходит кот по хате, тишка, не дае спокою мышка. Як поткнется мышка знать, лёс познає, сам вождь. Кот адразу аж шапець, а пасля пачне вячэраць. Пад падлогаю сасновай у мышэй пайшлі размовы, як далей ім жыць на свеце, чым карміць малыя дзеці. Ні скарынкі, ні зярнятак для маленькіх мышанятак нельга больш здабыць у хаце, бо заўсёды кот на варце. Што рабіць? Хто дасць ім раду? Мышкі склікалі нараду, абмяркоўвалі пытанні ад паўночы да світання. Мышкі ўсе і мышаняты прапаноў далі багата. Але іхнія ўсе планы ураз былі забракаваны. Калі план свой адмысловы даў мышак удаголовы, і сказаў ён так: нам трэба прычапіць званок са срэбра, і званочак асцярожна прычапіць кату дзе можна, хоць на шыю, хоць пры боку, каб званіў на кожным кроку. Толькі з месца кот канецца, той званочак адгукнецца. Мы адразу звон пачуем і жыццё сваё уратуем. Як ідзе званок шукалі, але ўсё ж яго дасталі. Пад падлогай мышаняты у тую ноч зрабілі свята, карагод яны вадзілі, і ў званок яны званілі. І спявалі дружна хорам: развітаемся мы з горам. Кот цяпер не пройдзе цішкам, бо званочак скажа мышка: дзинь-дзинь-дзинь, тра-та-та, сцеражыцеся кота. Пасля спеваў, пасля танцаў пачалі яго пытацца, хто коту званок прывяжа, сваю рызыку пакажа. Ціха стала пад падлогай, памаўчалі мышкі доўга. Памаўчаўшы ўсе, ціхутка уцякалі ў норкі хутка.